Вітаю тых, хто далучаецца. Напішыце, калі ласка, ці добра вы мяне чуеце. Так, добра. Вы мяне добра чуеце. Падтрымайце, калі ласка, трансляцыю падабайкай. Націсніце, калі ласка, я буду вам вельмі удзячны. Так, вось ён я. Што ж, я нарэшце зразумеў, як можна арганізаваць камеру. Менавіта не з тэлефона, тую камеру, на якой я звычайна фільмую свае кароткія відэа, тому што для выпускаў я выкарыстоўваю ўжо новую камеру. Вось, я навучыўся далучаць да камп'ютара камеру. Вось яна. І скажыце, калі ласка, як вам карцінка, ці падабаецца, як вам яна выглядае? Па-моему, здаецца, класна. Вось. Шляхцічу, ці не слушна будзе у апісанні каналу напісаць не «У мяне ёсць мара», а «Я маю мару». Мне здаецца, што можна і так, то бок тут няма памылкі ні ў тым, ні ў іншым, то бок «Я маю мару» гучыць болей мілагучна. Хаця, мне здаецца, «У мяне ёсць мара», калі вы маеце на ўвазе, што ў мяне так напісана ў апісанні, то мне здаецца, і так можна, то бок. Зноўку, у першым варыянце няма памылкі. Так, файна башна, піша спадар Султан. Добра, дзякую. Вітаю ўсіх, хто вітае мяне, а я вітаю вас. Падтрымайце, калі ласка, трансляцыю падабайкай, яшчэ раз нагадаю вам. І калі у вас ёсць такая магчымасць, і калі гэта для вас бяспечна, пашырце, калі ласка, спасылку сваім сябрам, знаёмым па чатах, каб яны, новыя людзі таксама заходзілі на трансляцыю і разам з намі сёння прабавілі час, вечаровы час. Ну а сёння, панове, мы сёння разберам такую тэму, як нацыянальная ідэя, якую сфармаваў Кастусь Каліноўскі. Я лічу, што гэта вельмі важная тэма. Вось, і маю надзею, што зараз людзі патрошачкі будуць падцягвацца. Бачу, што ўжо 18 людзей глядзяць этэр. Гэта файна. Я маю надзею, што людзі будуць яшчэ болей дадавацца. Але калі што, гэта для тых, скажу, што хто будзе глядзець у запісу, то можете, калі ласка, прагортваць далей, як вам будзе зручней. То бок гэта трансляцыя, яна застанецца ў запісу. Я яе не буду хаваць, не буду выдаляць, все будзе нармальна. Яе можна будзе пераглядзець альбо паглядзець. Так, ну што, давайте я вам адкрыю, што я адкрыю вам. Давайте адкрыю нейкі відарыс у тэму. Можа, Каліноўскага? Так. Секундачку. Одна хвіліначка. О, як вам так? Давайте на фоне паўстанцаў я пачну
Так, зараз я бы хацеў сам глянуць, як на другім маніторы, як яно выглядае. Ці яно атрымалася? Так, яно атрымалася, файна. Добра. Ну, давайте пачнем. То бок, сёння трансляцыя, яна прысвечана выключна тэме, як Кастусь Каліноўскі ўвогуле паўплываў на фармаванне нацыянальнай беларускай ідэі. Чаму гэта важна? Я звярнуў увагу яшчэ даўно, яшчэ ў 20-м годзе. Давайте перайдзем да Ютуба. Так. Калі на Ютубе вы просто напишаце «нацыянальная ідэя» па-беларуску, вы пабачыце, што вельмі шмат контента, вельмі шмат абмяркоўванняў было пра беларускую нацыянальную ідэю. То бок на Еўрарадыё, асабліва Еўрарадыё, там была такая праграма, не ведаю, ці ёсць яна зараз, «Ідэя X», дзе сотні было госцяў, якія акурат выказвалі сваю думку, якая можа быць нацыянальная ідэя ў беларусаў. Нават ёсць выпуск ад таксама Еўрарадыё, дзе спадар Філіп Чмыр сказаў, што нацыянальная ідэя — гэта лухта, гэта ерась. Ну, карацей, абмяркоўванне ідзе з 20-го года вельмі горача, вельмі актыўна. А я яшчэ з 20-го года ведаў адказ. Чаму? Таму што ёсць Кастусь Каліноўскі, і як бы ўсё ёсць на паверхні. І я нават здзіўляўся, што можна там сотнямі і сотнямі гадзінаў, ну, калі скласці гэта весь контент разам, все гэта абмяркоўванне, што ўвогуле можна абмяркоўваць, таму што вось на паверхні ўжо ёсць адказ, вось ён. І ён ужо не учора сфармуляваны, не сёння, а цэлае стагоддзя назад, то бок даўно. Час ужо прайшоў. Чаму нам яе проста не ўзяць і проста не скарыстаць? Ну, у мяне такое пытанне, но ўжо ў мяне сфармавалася менавіта пытанне, чаму так? Таму што, ну, зноўку, абмяркоўванне, яно дагэтулькі ідзе, было проста безліч процьму адказаў, і дагэтулькі людзі шукаюць у інтэрнэце адказ, дзе яна знаходзіцца, куды яе схавалі, ці мы яшчэ яе не знайшлі, не вынайшлі, а яна ўжо ёсць. Што я маю на ўвазе? Тут вельмі ёсць такі добры адказ, і ён хаваецца у самой постаці Кастуся Каліноўскага. То бок у яго дзейнасці, што ён рабіў, што ён пісаў, гэта яго і газета. Дарэчы, першая перыядычная газета на беларускай мове, «Мужыцкая праўда», належыць Кастусю Каліноўскаму. Лісты з-пад шыбеніцы, ну і гэтак далей. То бок яго дзейнасць, яго змаганне, яго газеты, яго лісты, там увесь адказ, увесь цымус у ім. Але давайте пачнем з іншага. Гэта такая для вас затравачка, мы дойдзем яшчэ, а зараз я бы хацеў перайсці да тэмы. Дарэчы, вось важна, яна была недавно. Мы, беларусы, адзначалі такую рэч, як колькі прайшло. Это быў 19-й год, пяцігоддзе з дня пахавання Кастуся Каліноўскага. Я, дарэчы, рабіў выпуск. Зараз я восень я. Вось так я выглядаў раней. Вось у мяне тут такі значак з Каліноўскім. Яго ўвогуле вы бачыце. Так. Так, а вы яго не бачыце, напэўна. Мне, напэўна... Ладно, вы, напэўна, краем вока пабачылі. Вось значак. Вось я яго вышэй падуму. І, на жаль, я яго дзесьці згубіў у Менску, пакуль выходзіў з транспарту. З аўтобуса ён дзесьці згубіўся. Але гэта быў 19-й год. Это можна, насамрэч уразіцца, наколькі час ляціць, таму што ў 19-м годзе можна было свабодна хадзіць з такімі значкамі. Такая умоўная лібералізацыя, беру двухкоссе з боку Лукашэнкі, але, як факт, з такім значком можна было хадзіць.
яшчэ ў 19 годзе. Ну вось я рабіў выпуск з Вільні, я туды ездзіў. Я ўпершыню, дарэчы, на ўласнай вочы пабачыў вострую браму. Для мяне гэта было вау эфектам, тому што ну яна чароўная, яна класная. Вось яна. А вось гара Гедзіміна. У 19 годзе адбылася вельмі важная падзея, то бок ну, на гэтай гары, якую вы бачыце зараз, ну, здарыўся, як гэта правільна сказаць, опалзень, то бок слой зямлі сышоў, і паказаліся парэшткі паўстанцаў, якія былі пахаваныя, тайна пахаваныя яшчэ ў 1863 годзе, калі паўстанне было крывава задушана муравёвым вешальнікам. Дарэчы, таксама затраўка. Заўтра выйдзе выпуск, які я доўга рыхтаваў пра муравёва вешальніка. То бок выпуск, на мою думку, атрымаўся вельмі такім класным. Я вельмі хацеў яго выпусціць. Я доўга над ім сядзеў, доўга пісаў сцэнар і доўга мантаваў, таму што ўвесь час я знаходзіў нейкія там памылкі у сябе ж і выпраўляў. То бок я удасканаліваў выпуск максімальна, каб ён выйшаў класным, каб вы максімальна пабачылі класную інфармацыю, дынамічную, таму што я заўсёды дадаю шмат монтажу, але не перабольшваю, каб вашы вочы, не ведаю, не стамляліся. Але пры гэтым досыць дынамічна я раблю монтаж. Гэта, напэўна, тое, чаго мне не хапае, напрыклад, у кантэнце маіх калегаў па цэху. Там, напрыклад, спадарыня Кацярына Ваданосава, спадар Мікіта Мелказёраў, які таксама робіць кантэнт па гісторыі Беларусі, вельмі якасна, моя пашана, але мне вельмі не хапае менавіта ў іх кантэнце монтажу. То бок яны звычайна робяць устаўкі. Мне здаецца, Мікіта менш робіць, Кацярына больш робіць. Але ўсё адно мне монтажа, вось я такі чалавек, я вельмі разбэшчаны на кантэнце з монтажом. Мне яго не хапае. І вось я гэты монтаж раблю. Вельмі доўга сидзеў. Заўтра выйдзе выпуск пра Мурав'ёва. То бок насамрэч для мяне самога было вельмі шмат адкрыццяў. Напрыклад, выраз. Вы, пэўна, чулі пра выраз, што не дарабіў рускі штык, даробіць то-то, там, руская школа і тому падобнае. У выпуску я раскрываю, а ці ўзапраўды належыць гэты выраз Мурав'ёву. Вось задумайцеся, ці ўзапраўды, вось мы з вамі думаем, што гэты выраз, гэты словы сказаў Мурав'ёв. Ці запісаў, не ведаю. У выпуску я вось гэта уздымаю пытанне. Ці сапраўды яму належыць гэты выраз. Далей. У выпуску я вам пакажу на канкрэтных прыкладах з беларускай архітэктуры, якая зараз існуе, як мы штодня сутыкаемся з мурав'ёўскай спадчынай. Штодня у беларускіх гарадах, абсалютна ва ўсіх максімальна. Навошта я дадаў слова максімальна? Да. Слова ўзмацненне, якое тут не патрабавалася. Ну, карацей, у многіх беларускіх гарадах ёсць мурав'ёўская спадчына. І ў выпуску я паказваю, як вы можете яе вызначаць, паводле якіх прыкметаў. І вось гэта я ўсё упхну у невялікі, дарэчы, выпуск, там 14 хвілін атрымалася, то бок я стараюся не рабіць занадта шмат таймінгу. Ну, карацей, заўтра чакайце, у першай палове дня. Вось такая затравачка. Дык вось, Мурав'ёў-вешальнік. Ён пакараў смерцю, і гэта было прынцыпова з яго боку. Гэта таксама ў выпуску я расказваю, чаму гэта было прынцыпова. Прынцыпова павесіў паўстанцаў, праўдароў паўстання, у том ліку, а не расстраляў ці, напрыклад, не ведаю, там, саслаў у Сібір. Ён менавіта прынцыпова павесіў нашых герояў нацыянальных на Лукійскім пляцы ў Вільні. Дарэчы, давайте заодно пакажу, як выглядае Лукійскі пляц. Загуглім. Дзе моя беларуская мова? Лукійскі пляц.
Так, сучасны выгляд і тагачасны. Вось. Вось так выглядаў лукійскі пляц тагачасны. Вось тутака і былі пакараныя смерцю шыбеніцай нашыя нацыянальныя героі. Вось так ён выглядае сёння. То бок, змяненне моцнае. Ну, то зразумела. Ну, вось тут, калі вы раптам будзеце ў Вільні, то можете наведаць гэты сквер, гэта зараз сквер, і ушанаваць памяць, не ведаю, там пакласці кветкі, зніч прынесці. Ну, як палічыце вартым. Так, напэўна, гэта можна закрыць. Вось, гара Гедзіміна. Ну, парашкі былі знойдзены. Дарэчы, так, у гэтым выпуску старым я кажу, што у Вільні каранаваныя храмы. Гэта вельмі цікава, яны каранаваны. Такі факт. Між іншым. Так. Ну і самае класнае, на мою думку, самае класнае. Зараз давайте нейкі фрагмент адкрыю. Што ў гэтай працэсіі пахавання Каліноўскага вось таксама цікавы момант. І я на гэта акцэнтую увагу, што вельмі шмат было беларусаў. То бок, здавалася, працэсія афіцыйна арганізаваная у Літуве, і нібыта вось мясцовыя жыхары, віленчукі, іх мусіла быць больш. Ну, як атрымалася, зараз я там более... Во, тут лепш бачна. Беларускіх сцягоў было шматкроць больш, чым якіх-небудзь яшчэ. Нашмат больш, чым польскіх сцягоў. Дарэчы, вось я падчас працэсіі пабачыў толькі адну школьную групу, ну, польскую. Яна была невялікая. І все, больш палякаў не бачыў. Тым больш я не бачыў польскіх сцягоў. І літвецкіх сцягоў я асабліва так шмат не бачыў, як нашых беларускіх. То бок беларускіх сцягоў было безліч. Іх направду было вельмі шмат. Гэта, дарэчы, ключовы момант, на які я таксама хацеў звярнуць увагу. Чаму? Гэта паказвае, гэта увочавіткі фактычна паказвае, што як бы нас, беларусаў, не нішчылі, не там намагаліся нас русіфікаваць, навязаць нам расейшчыну, навязаць, што вось мы беларусы, мірныя людзі, там... не ведаю, там моя хата з краю, тому падобнае, што мы маленькія людзі, нікуды мы нос свой не саваем. Ну, наша справа маленькая, то бок наша справа маленькая, і мы нікуды не саваемся. О, 19-й год. Так, гэта яшчэ не 20-й год, то бок калі пачаліся масавыя рэпрэсіі, але ўжо ў 19-м годзе, ўсё ж такі нагадаю, хоць я і хадзіў са значкам з Каліноўскім, усе адно патэнцыйна трапіць у пастарунак за беларускі сцяг можна было, патэнцыйна. Але масавасці такой, масавых пакаранняў, масавых рэпрэсіяў не было, то бок са значкам пахадзіць можна было, але патэнцыйна ў пастарунак трапіць можна, усё яшчэ было. 19-й год. І беларусы масава едуць у Вільню на працэсію пахавання Каліноўскага. Гэта вельмі класны, ну, такі сімвалічны момант, што беларусы мы беларусы паказалі, што мы ёсць, нас многа, нас не вынішчыць, не знішчыць. І гэта цікавы момант, што зноўку беларусаў было больш на працэсіі, ну, візуальна, прынамсі, чым, напрыклад, ну, літувісаў. Хаця здавалася, што яны афіцыйна арганізатары. Дарэчы, вельмі якасна арганізавалі. Вялікая пашана
Літуве, які яны арганізавалі, вельмі якасна, вельмі класна, афіцыйна, так з вайсковай вартай. Дарэчы, вельмі важны момант, што гэта было пахаванне і працэсе з удзелам вайсковай варты, з жаўнерамі. Гэта азначае, што афіцыйна Літува і Польша, польскія жаўнеры таксама былі, вызналі паўстанцаў 1863 года як прафесійных жаўнераў, што гэта не былі, як нам навязваюць думку, там, напрыклад, расійская прапаганда, што гэта нейкія банды былі, там неарганізаваныя банды і тому падобнае. Не, афіцыйна вось Польшча, Літува вось такім чынам вызнала, што гэта вызвольнае паўстанне, гэта прафесійныя былі вайскоўцы, якія змагаліся за нашу і вашу свабоду. Вельмі крута, вельмі сімвалічна. І, дарэчы, таксама класны момант, калі мы дайшлі, зараз я бы хацеў на свой выпуск вярнуцца. Вось мы ішлі праз вострую браму, каля вострай брамы мы спыняліся, і вось мы дайшлі да Могіла Кроса. Я заўсёды забываю назву, у меня заўсёды праблемы з назвамі, я іх забываю. Гэта могілкі Роса. Вельмі класна. І вельмі класна, з якімі сцягамі людзі прыйшлі. Заважце, беларускі сцяг, там вось літувійскі сцяг і давайте, дзе фокус? Моє улюбёнае. Клас, я не ведаю, хто гэта зрабіў. Я засаромеўся, не падышоў пазнаёміцца з чалавекам. У 19 годзе быў вельмі сарамлівым чалавекам. Сціплым. Таму што зараз бы я падышоў. А тады вось, быў сціпленькім, я захваляваўся падысці. Зрабіў відэа на памяць. Вельмі класна. Нейкі чалавек, нейкі гаспадар взяў беларускую пагоню сучасную дзяржаўную і сучасны польскі герб арла белага. І дадаў як такі аб'яднаны герб Рэч Паспалітай абодвух народаў, я так разумею. Судзячы па ўсяму, паводле кароны гэтай на сцягу, гэта, пэўна, такая аднаўленне сцягу і герба Рэч Паспалітай абодвух народаў. Вельмі класна. Мне гэты сцяг вельмі спадабаўся. Клас. Так, ідзем далей. Вельмі класна, што шмат беларусы прынеслі такіх ушанаванняў для ушанавання кветак, сімволікі ўжо ў самой капліцы, дзе парэшткі паўстанцаў былі пакладзены. Ось такі сцяг, то ўзаемна, вельмі прыгожы. Здавалася, выкананне вельмі простае, белае палатно і я не ведаю, гэта, напэўна, намаляванае, то ўзаемна, фарбаю. Вельмі класна выглядае. Напэўна, беларускай сімволікі ў капліцы было найбольш за ўсіх. То бок беларусы пастараліся. Беларускія стужкі, тут польская, беларускі там. Клас. Вось яшчэ маленькая беларуская. І ў гэтай капліцы, дарэчы, класны момант, яшчэ адзін. Беларусы дамагліся, каб акрамя іншых моваў прысутнічала і беларуская мова на надмагіллях паўстанцаў. Вы можете прачытаць, калі ласка, Ян Бянькоўскі, Эдвард Чаплінскі, Цітус Далеўскі, Мечыслаў Дарманоўскі, Кастусь Каліноўскі і Юзеф Яблонскі. І гэтак далей. І герб паўстанцаў. У тым ліку тут пазначаны гады нараджэння.
Так. Я тут не просто так набліжаю, спрабую зразумець, якая тут дата, тому што я нешта не звярнуў увагу, калі прысутнічаў. Проста чаму я так звяртаю увагу? Наш беларускі гісторык спадар Арлоў звярнуў увагу, што раней на могілках Росса, да таго, як пахавалі паўстанцаў, была проста памятная пліта, прысвечана Каліноўскаму, і там была неправільная дата. Была пазначана дата нараджэння 1926 год, але сапраўды слушны год 1928. То бок такая памылка была дапушчана. Мусіць быць 28. То бок Каліноўскі нарадзіўся ў 28 годзе. У чаце пытаюць, ці там беларуская мова лацінскімі літарамі? Не. Тут кірыліцаю запісаныя. Магчыма, лацінкою было б гарманічна выглядала б. Я таксама пра гэта думаў. Запісалі кірыліцу, каб, не ведаю, можа быць, вылучалася так. А можа быць, адказ хаваецца ў тым, што кірыліца на даны момант проста яна карыстабельная. То бок, ёй усе карыстаюцца. Таму што, на жаль, лацінкою зараз карыстаюцца хто? Вось я карыстаюся, і тому што я такі, памешаны на беларускай тэматыцы, і я лацінку карыстаюся нават у асабістых перапісках. Мне здаецца, такіх людзей, як я, на жаль, мала. Таму кірыліца. Напэўна, адказ у гэтым, што проста все карыстаюцца кірыліцай. Хаця, я за тое, каб у будучыні ўжо калі Беларусь будзе нацыянальнай дзяржавай, а не антынацыянальнай пралукашэнкаўскай, як сёння. Хаця, напэўна, як бы так правільна сфармуляваць, не Беларусь антынацыянальная, гэта я неправільна зараз сказаў. Антынацыянальны лукашэнкаўскі рэжым, вось так будзе слушна сказаць, тому што нельга сказаць, што Беларусь антынацыянальная, гэта бздура. Я зараз поўную бздуру сказаў. Антынацыянальны лукашэнкаўскі рэжым. Вось так будзе правільна. Я сам сябе паправіў. Так. Ідём далей. Я за той, каб ужо, калі Беларусь будзе сапраўды беларускай нацыянальнай, каб нароўні з кірыліцаю карысталіся лацінкаю. Будзе вельмі здорава. То бок я не той чалавек, які толькі за лацінку альбо толькі за кірыліцу, я за абое варыянты, каб людзі карысталіся, і тым, і тым. Я думаю, што лацінка цалкам мае вялікія шансы стаць папулярнай. Да бок 100% людзей, ці пераважна колькасць не будзе карыстацца, мне здаецца, але папулярнасць яна дакладна будзе мець. Так, давайте вернемся куды? Сюды. Вось, дарэчы, здымак, калі я быў на пахаванні Каліноўскага, вельмі класны транспарант за маю спіну, што Беларусь шануе сваіх герояў. Адлюстроўвае той факт, які адбыўся, факт таго, што беларусы прыехалі так масава, каб ушанаваць паўстанцаў. Спадарца, ласка, яшчэ раз нагадаю, падтрымайце трансляцыю падабайкай, націсніце, ласка. І калі для вас гэта бяспечна і ёсць такая магчымасць, пашырце, ласка, спасылку. Проста па чатах сваім сябрам, прыяцелям, знаёмым дашліце, каб нас паболей было на трансляцыі, каб людзей было паболей і паболей паслухала пра нацыянальную ідэю ад Кастуся Каліноўскага, якую ён сфармуляваў, наш нацыянальны герой. Так, секундачку, мне раптоўна, знянацку вырашыў разрадзіцца ноутбук. Ён стаіць побач, як дадатковы экран. Секундачку. А дзе ў мяне зарадка?
Так, а цікава, вы, напэўна, чат не бачыце? Калі я так зраблю. Ага, ну ладно, вам, можа быць, яно і не мае сэнсу. Давайте зараз падказваю на ваша пытанні і мы працягнем, тому што далей у працэсе майго расказу я вам патлумачу, раскажу пра нацыянальную ідэю беларускую, якую сфармуляваў Кастусь Каліноўскі. Ну, давайте зараз. Вы, пэўна, тут шмат напісалі, і я вам давайте падказваю. Так. Пані Міхайло піша: я тобі теж шчыра вітаю. Файна, дзякую пані Міхайлу. Я шчыра рады бачыць, што акрамя беларусаў у чаце ёсць яшчэ украінцы. Вельмі прыемна. Вельмі прыемна. Так. Султан піша, што каго любіш, адказ пад тэму этэру. Так, у гэтым ёсць рацыя. Мы да гэтага дойдзем. У гэтым ёсць рацыя. Кастусь піша: вітаю. Нешта спадара аўтара каналу апошнім часам не бачна. Я маю на ўвазе новых відэа. А вось акурат заўтра выйдзе новае відэа. І цалкам слушная заўвага. Я апошнім часам выпускаю стабільна допісы ў супольнасць, кароткі відэа, шорцы выпускаў, вы можете паглядзець. Але выпуск, так, направда, даўно не выходзіў. Таму заўтра выйдзе. Заўтра ўжо той самы дзень, калі ён будзе. Можете, дарэчы, у чаце проста напісаць тэмы выпускаў, на якія вы б хацелі пабачыць менавіта ад мяне выпускі. То бок, можете проста зараз накідаць тэмы, любыя, якія вас цікавяць, каб на якія я бы мог для вас зрабіць новыя відэа, новыя выпускі. Так. Так, Фактор піша, што першы раз я цябе бачу на відэа з новай баравой, калі я не памыляюся. Так, было такое відэа, яно вельмі такое дзіўнаватае. Напэўна, многія людзі тут не ведаюць, што гэта за відэа, таму што там не шмат праглядаў, яно такое зробленае па фану. Проста смешнае відэа пра новую баравую. Я яго схаваў, таму што мы рабілі разам з маім прыяцелем, які знаходзіцца зараз у Беларусі, і я яго схаваў. Але відэа так. Гэта памятаюць сапраўдныя алды. Так, гэта было нешта. Калі коротка, я хадзіў па новой баравой, і пачатак відэа ён такі угарны, там я проста весяліўся, гучна рагатаў, спрабаваў неяк жартаваць, наколькі ў мяне гэта атрымлівалася разам з маім прыяцелем. А далейшае відэа на такое больш такое фарматы інтэрв'ю, дзе я падыходзіў да людзей і з імі размаўляў. Вось, дарэчы, да людзей яшчэ падыходзіў. Яшчэ адна прычына, чаму я схаваў тое відэа. До людзей падыходзіў і проста пытаў іх меркаванне пра новую баравую, наколькі ім падабаецца, якія ёсць плюсы-мінусы. І вось чалавек прыгадаў, што такое відэа было. Так. Спадар Султан папраўляе. 1864 год, невялічкая памылка. Нагадайце, ласка, гэта вы робіце заўвагу наконт якога моманту? Ласка, прадублюйце інфармацыю, каб я зараз гэта агучыў. Так. Кастусь піша, што менавіта наша беларуская ідэнтычнасць як нацыянальная і еўрапейская ідэнтычнасць як цывілізацыйная. Класная думка ад Кастуся. Гэта ў тэму роліка. Зараз не роліка, зараз трансляцыя. Гэта акурат у тэму трансляцыі. Так, паўстанне Каліноўскага на гэта паўплывала. Перадаю прывітанне з Варшавы. Вітаю, пані Бартвамею, вельмі рады бачыць. Дарэчы, так. Добра.
Бартвамей напісаў перадаю вітанне з Варшавы. Вось я, дарэчы, не зачытваю зараз у голас вітанне з Беларусі. Яны былі. Папрашу, калі ласка, не пішыце з Беларусі ваша вітанне, тому што ваши аккаунты бачныя, і калі у вас ёсць такая магчымасць, а яна павінна быць, па ідэі, тому што я не памятаю, ці ёсць зараз магчымасць выдаляць каментары. Павыдаляйце, калі ласка, то, што вы напісалі. Зараз, калі ласка, знайдзіце ваш каментар і выдаліце. Вельмі вас прашу, тыя, хто пісаў гарады. Вольны беларус піша, што прывітанне. Дарэчы, знаеце, што Лукашенко атрымаў такую самую награду, як Мурав'ёў. Вось, дарэчы, гэта у тэму, дарэчы, сапраўды Лукашенко летаў у Расію, і яго Пуцін асабіста ўзнагародзіў узнагародай, якую атрымаў у свой час Мурав'ёў-вешальнік. І гэта, так вельмі паказальна, таму што гэта паказвае, што хто з'яўляецца пераемнікам каго. Што Мурав'ёў сфармуляваў пэўныя метады падаўлення паўстання. Я тут спрабую не прагаварыцца то, што буду казаць заўтра ў роліку новым, таму што я там вельмі падрабязна пра гэта расказваю. І Лукашенко акурат з'яўляецца пераемнікам метадаў, не ўсіх метадаў, пакуль шыбеніцы няма, але многіх. Пра якія, дарэчы, у роліку заўтра і буду расказваць. Так. Ліцвін піша, што монтаж гэта добра, людзям падабаецца не толькі слухаць, але і глядзець. Так нават лепш інфармацыю успрымаецца. Вось і мне так лепш, таму што зноўку я той чалавек, які максімальна разбэшчаны монтажом анімацыі, калі не проста ўстаўка, калі гэта ўстаўка, не ведаю, яна рухаецца, з ёй нешта адбываецца, то бок штосьці складаней за проста ўставіць карцінку. То бок, вось мне гэта важна, таму што калі ў выпуску некалькі ўставак карцінкі, гэта окей. Но калі гэта цалкам выпуск выглядае, што проста карцінкі ўстаўляюць, мне, напрыклад, становіцца сумна. Зноўку, я вельмі разбэшчаны гэтым, на такім кантэнце, таму я такі мінта і раблю з монтажом. Дарэчы, ёсць цікавы факт. Перад уваходам у касцёл стаялі жаўнеры ў касцюмах таго паўстання. Якраз яны сустракалі прэзідэнтаў Польшчы, Літвы і парасніка Беларусі. Так, гэта праўда. Падчас пахавання Каліноўскага акурат стаялі жаўнеры ў выглядзе у строях менавіта тых паўстанцаў, якія былі падчас паўстання Каліноўскага. Фактар піша, відэа без гука. Я спецыяльна гук прыбраў, каб не замінала майму расказу. Так. Так, у нас у чаце спадар All you need is a ball напісаў, я выбачаюся, я не ведаю, гэта гішпанская? Я не памыляюся? Партугальская. Так, каб вы разумелі, давайте я вам адкрыю экран. Вось я у перакладнік дадаў то, што спадар напісаў. Como as pessoas da Bielorrússia encaram a URSS? Як у Беларусі глядзяць на СССР? Гэта абшырны адказ, дакладней, абшырнае пытанне, якое патрабуе абшырнага адказу. Давайте яно зараз будзе апошнім, і я вярнуся да тэмы трансляцыі. Як у Беларусі глядзяць на СССР? Спадар і задаў пытанне, і задаў. Спадар дае. Бразілія. Ага. Окей, спадар з Бразіліі. Але, на жаль, я вашай мовы не ведаю. Я дам адказ па-беларуску. На жаль, па-ангельску таксама не дам. Так.
Не ведаю, ці вы мяне зразумееце, але калі вы зашлі на маю трансляцыю, можа быць, вы штосьці даразумееце, я не ведаю. Ну, давайте паспрабуем. Як у Беларусі глядзяць на СССР? Ёсць два бакі. Ёсць афіцыйны бок, гэта лукашэнкаўскі рэжым, і ёсць беларусы. Беларусы таксама падзяляюцца на розныя градацыі. Тыя, хто з'яўляецца актыўнымі, напрыклад, з актыўнай грамадзянскай і пранацыянальнай пазіцыі. Ёсць тыя, хто маюць гэту пазіцыю, але ў меншай ступені. Ёсць тыя, хто зусім гэтай пазіцыі не мае. Ну, то бок, ну, яны не актыўныя, то бок, яны не цікавяцца ані палітыкай, ані грамадскім рухам і тому падобнае. І ёсць тыя, хто супраць пра беларускасці беларушчыны, яны выступаюць там альбо за савецкую спадчыну, альбо за расійскую спадчыну і тому падобнае, тому падобнае. То бок, ёсць розныя градацыі. Тыя, хто беларусы не цікавяцца нічым, мне здаецца, ім увогуле по баку. То бок, ім паказалі, напрыклад, я не ведаю, там, калі гэта школа, на школьным занятку, штосьці звязанае з, не ведаю, Другой светной вайной, як у Беларусі называюць Вялікай Айчыннай вайной, ну, паказалі прыкольна і ладна, і забылі. Так яно адбываецца, ну і забылі. Беларусы, якія маюць пра нацыянальную палітыку, пра нацыянальную пазіцыю, пра беларускую. Ну, напрыклад, я. Мы востра негатыўна ставімся да савецкай спадчыны. Для мяне, напрыклад, гэта перыяд акупацыі, то бок перыяд беларускай дзяржаўнасці, гэта калі браць уласна беларускую дзяржаўнасць, не Великае княства Літоўскае, гэта Беларуская народная рэспубліка, потым слуцкае паўстанне са слуцкай радай за адраджэнне, аднаўленне Беларускай народнай рэспублікі і далей Рэспубліка Беларусь. То бок гэта вось уласна беларуская дзяржаўнасць. Уласна, я падкрэслю, уласна. І савецкая ўлада. Што такое савецкая ўлада? Калі нашы дзеячы нацыянальныя абвясцілі пра незалежнасць Беларускай народнай рэспублікі, выдалі статуты, то прыехалі нейкія чужынцы з усходу, хто як, то на бронетранспарцёрах, на чыгунцы, і захапілі ў нас уладу. Хто ім дазволіў? Ну, ніхто. Гэта літаральна захоп улады ў нашай дзяржаве. Захоп улады, захоп тэрыторыі. Чужынцамі, не беларусамі. То бок, напрыклад, кастрычніцкая рэвалюцыя, якая ад якой, як вынікам стала усталявання савецкай улады, у Беларусі не было гэтага. Гэтыя все працэсы рэвалюцыйна-кастрычніцкія адбываліся на тэрыторыі Расіі. У Беларусі гэтага не было. У Беларусі максімум ёсць у Менску ў цэнтры домік РСДРП, то бок гэта домік, дзе камуністычная партыя была створаная, дарэчы, без Леніна. Ленін нават не прысутнічаў на стварэнні ўласнай партыі камуністычнай. Ёсць домік. Всё. Максімум. Рэвалюцыі ніякай не было. Проста яны сабраліся, абвясцілі, што вось у іх будзе партыя, іх разагналі. Всё. На гэтым всё. У той жа час, перад стварэннем БНР, абвяшчэннем, у Менску, ужо ў Купалаўскім тэатры, прайшоў усебеларускі народны сход. Ён быў найбуйнейшым, найпрадстаўнейшым за ўсю гісторыю Беларусі. Там было некалькі тысяч дэлегатаў. Гэта дэлегаты з усёй Беларусі, з усёй этнічнай тэрыторыі расіяне беларусаў. У тым ліку прыязджалі з Віленскага краю, са Смаленшчыны і таму падобнае. І пасля таго, як іх выбачаюся, мне трэба вада. І вось калі ўжо іх разагналі, на гэтым нічога не скончылася. Іх прытулілі менскія чыгуначнікі, і далей ўжо людзі з гэтай дэлегацыі, які прымалі ўдзел, у далейшым стварылі Беларускую народную рэспубліку. То бок быў працяг. Быў у гэтым працяг. То бок гэта наша гісторыя. І адпаведна,
перыяд Савецкага Саюзу гэта перыяд акупацыі. І ёсць трэці бок у Беларусі, гэта пра лукашэнкаўскі бок, альбо пра расійскі, яны бываюць сябруюць адзін з адным, бываюць не сябруюць, гэта не важна. Пра расійскія, пра лукашэнкаўскія беларусы ці людзі ў Беларусі, яны абажаюць Савецкі Саюз, яны яго багаяўляюць, для іх гэта ўсё, то бок у Беларусі, на жаль, афіцыйным з'яўляецца ідэалогія пра савецкае, неасавецкае, то бок Великая Отчинная война, яна з'яўляецца галоўным чыннікам, я не ведаю, фармавання беларусаў, ці як гэта правільна назваць, тому што на ёй увесь акцэнт. То бок паводле лукашэнкаўскай гістаграфіі існавала ў нашай гісторыі толькі Великая Отчинная война, потым 94 год, Лукашенко, все. Больш нічога не было. Нават 91 па 94 год яго не існавала. У падручніках яго не існуе. Калі вось так даць адказ. Давайте цяпер вернемся да Кастуся Каліновскага. І нацыянальнай ідэі. Тым часам давайте зірну, колькі я ўжо нагаварыў вам па часе. Пакуль я гляджу, калі ласка, падтрымайце этэр, калі вы не рабілі яшчэ гэта падабайкай. Буду вельмі ўдзячны вам. Так, а я хочу паглядзець час, колькі я па часе ўжо вам нагаварыў. Набалбытаў. Набалбытаў. Як паглядзець. Так, і нагадаю, калі ласка, пішыце тэмы для выпускаў, тыя тэмы, на якія вы б хацелі пабачыць выпускі на маім канале. Мне гэта вельмі важна, то бок тое, што вам цікава, на тое буду рабіць. У прынцыпе, то бок я сыходжу з такога пункту гледжання, што раз-пораз я раблю тое, што выключна мне цікава, раз-пораз тое, што цікава патэнцыйна людзям. Тое, што цікава вам, аўдыторыі, гледачам. Так. Все, бачу. 50 хвілін. Я ўжо набалбытаў на 50 хвілін. І дзесьці яшчэ 50 хвілін я буду з вами, і на гэтым будзем сканчваць. Добра, ідзём далей. Вяртаемся да Кастуся Каліновскага. Да паўстання 1863 года. Як увогуле гэта паўстанне звязана з беларускай нацыянальнай ідэяй, якую вось так доўга шукаюць і не могуць знайсці, хаця яна відавочна на паверхні. Вось яна. Давайте патрошкі пачнем. Давайте звернемся да лістоў Каліновскага. Мужыцкая праўда, вось яна. Запісаная лацінкаю, але беларускую мовою. Гэта важны момант. Беларускую мовою. Не па-польску, а не па-расійску, па-беларуску. Першы выпуск. І мы, як беларусы, мы лёгка яго можам чытаць. Што тут напісана? Дзецюкі. Зварот Каліновскага, які падпісваўся яцькам гаспадарам з-пад Вільні, ён звяртаўся дзецюкі. Мінула ўжо тое, калі здавалася ўсім, што мужыцкая рука здасце толькі да сахі. Цяпер настаў такі час, што мы самі можам пісаць і то пісаць такую праўду справядлівую, як Бог на небе. О, загрыміць наша праўда, і як маланка пераляціць па свеце. Няхай пазнаюць, што мы можам не толькі карміць сваім хлебам, но яшчэ і учуць сваёй мужыцкай праўды. Учуць.
Пыталі пытаюць усе, што чуваце на свеце, што нам, бедным мужикам дасць вольнасць. Но праўду сказаўшы, мала хто хоча сказаць і так, як сумленне кажа, па справядлівасці. Мы, мужыкі, браты вашыя, мы вам будзем гаварыць цэлую праўду, толькі шляхце, толькі слухайце нас. Маскалі, чыноўнікі і многа паноў будуць перапыняць пісьмо наше да вас. Но найдуцца все людзі і з мужикоў, паразумнейшыя і з панскага роду, і з местачковых, што хочуць вашай свабоды, вашага шчасця. Яны то вам самі гэта пісьмо даваць і будуць, каб вы зналі, хто ваш прыяцель, а хто ваш вораг. Так, ці чытаць далей? Ну, добра. Давайте яшчэ трошкі. Гэта я не проста так чытаю вам. Яшчэ, так, гэта лісты з пашыбеніцы. Маніфест. Так, а дзе былі лісты? Не магу знайсці. Можа, тут? Не, гэта лісты. Мужыцкая праўда патрэбная. Так, ну окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На што звяртае ўвагу Каліноўскі? І ў гэтым хаваецца ўвесь адказ пра нацыянальную ідэю. Дарэчы, у меня зараз камера разрядзілася, зараз я зменю батарэйку. Пачакайце, ласка, яшчэ секундачку. Ласка, пачакайце, зараз зменю батарэйку, і мы працягнем. Раз. Окей. Так, піша, што не бачна было экрана. О, вы мяне зараз агаломшылі. Вы мяне агаломшылі зараз, таму што я не ведаў, што вы не бачыце экрана. Слухайце. Ай-яй-яй. Ну, давайте коротко я яшчэ раз пакажу той газету. Вось, мужыцкая праўда, напісаная лацінкую, але па-беларуску. Гэта важны момант. Вось яна, я толькі што яе чытаў. Я-то думаў, што вы яе бачыце, таму калі я там спыняўся і не мог некаторыя словы прачытаць, таму што вот, напрыклад, слова самі не бачна і не зразумела, што за слова. Гэта не значыць, што я не ўмею чытаць. Гэта значыць, што я спрабаваў прачытаць арыгінал. Таму што, зноўку, некаторыя літары сцёрты я не зусім зразумела, але я чытаў вам арыгінал. Добра. Мужыцкая праўда. Вось асноўны сэнс. Давайте далей. Я прачытаю яшчэ, каб вас навесці да думкі. Пачынаецца зноў мужыцкая праўда нумар 2 са зварота. Дзецюкі.
калі Бог стварыў усіх людзей вольнымі, запамінаем слова вольнымі, і ўсім даў адзінакую душу, так скуль жа гэта ўзялося, што адзін марнуе, да і над людзьмі збыткуе, а другі бедны паншчыну служыць альбо аброкі ў казну плаціць. Так. Далей, вось тут яшчэ важна. Ну, у суседстве з намі жыў немец і маскаль. Аднаму і другому багатства наша калола ў очы, каб іх так колька схапіла, да і хацела нас сагнаць з нашай бацькаўшчыны. Трэба было бараніцеся. Так кароль кажа, хадзім бараніце. А тут не ўсе ідуць, да і мала нашых пайшло. О, гэта Каліноўскі варчыць на тую шляхту, якая не хацела ісці бараніць. Такая, ведаеце, камень у іх агарод. Выгналі то маскаля і немца, но каб жэнкі да і дзеці гэтых, што хадзілі на вайну, мелі за чым пражыць. Так кароль наш і напісаў такое права. Гэтыя, што не хочуць ісці бараніць сваёй зямлі, няхай абрабляюць поле гэтым, што б'юцца за вольнасць і шчасце ўсіх. І гэта было доўга. Ну вось тут, давайте яшчэ далей. І гэтак было доўга. Адны баранілі краю, усё хадзілі да войнах, а другія то гаралі, то сеялі, то касілі, то жалі. Згэтуль то і ўзялося гэта паншчына. Судзеце ж цяпер самі. Ці можна было зрабіць і справядлівай, як зрабіў каліці наш кароль польскі ды літоўскі? Но калі маскаль з немцам хітрасцю нас падбіў і пашоў род маскоўскі, так і ўсё зрабілася па-чартоўску. Стаў зараз маскаль сваю ронту водзіць у нашым краі, кажа: «Мужик, давай рэкрута, мужик, давай падаткі, да і паншчыну яшчэ служы, альбо плаці аброк у казну». Так, якая ж тут ўжо справядлівасць, калі усенька, што цяжка, звальваюць на мужика, калі з яго дзяруць астатнюю шкуру, б'юць і плакаць не даюць. Ачунялі то былі мужыкі, угледзелі, што кепска. Да і давай бунтаваціся пад Касцюшкаю. А Касцюшка то кажа, калі мужыкі хочуць ужо самі бараніць сваю зямлю, то так няхай жа не служаць паншчыны, да і не плаціць у казну аброку за зямлю. От гэтак справядлівасць. Но што ж, калі маскаль спыніў маніхвест Касцюшкі, каб не пабунтаваў усіх мужикоў? Для таго-то і пабілі маскаля. Для таго-то і пабілі маскале Касцюшку, бо каб мужыкі ўсе разам былі збунтаваліся і хапілі за секеры, нажы і косы, так бы маскаль мусіў бы прапасці без паўстання, і мы на век вякоў уже былі бы вольныя. О як яно, бачце, о як яно. Дарэчы, класна. Каліноўскі не проста звяртаўся да сялянаў. Ён звяртаўся такім чынам да, як ён піша, да мужикоў, да сялянства, таму што зноўку паўстанне, рыхтавалася ў двух пунктах. Гэта з боку палякаў Польшчы у Варшаве і з боку нас. Гэта Вільня, гэта, атрымліваецца, быўшы землі Вялікага княства Літоўскага. Гэта Гарадзеншчына, Меншчына, асабліва таму, што на Гарадзеншчыне, на Меншчыне, на Вагрычыне былі, самыя буйныя аддзелы паўстанцаў. То бок гэта самыя буйныя аддзелы. Можна яшчэ азначыць асобным пунктам паўстанцаў там, дзе горы гарадскі універсітэт быў. Там студэнты ўзбунтаваліся і далучыліся да паўстанцаў. Вельмі класны фрагмент нашай гісторыі. Яго можна вылучаць асобна. Дык вось, варшавяне, палякі з боку палякаў, яны меркавалі, так жалезна меркавалі, што паўстанне можна толькі спадзявацца на шляхту. Выключна на шляхту, і каля шляхты, то бок людзей заможных. Каліноўскі быў, рэвалюцыйным чалавекам свайго часу. Рэвалюцыйным. Яго мала хто разумеў у тым плане, палякі ўвогуле не разумелі, таму што яны лічылі, што ён нейкі дзіўны, то бок, здаецца, і да паўстання далучыўся,
а з іншага боку да сялянаў звяртаецца. Ну, то бок, ён для іх быў сепаратыстам, тому што ён адмаўляў тое, што хацелі з боку Варшавы, іх планы, тому што спачатку быў апублікаваны варшаўскі маніфест да паўстання, да паўстанцаў. У нашым краі быў створаны правінцыйны камітэт, правінцыйны аддзел. Давайте, каб я не блытаўся, я знайду гэта, тому што назва даўгая. Вось, дарэчы, маніфест 22 студзеня, жонт нарадовы. Тут, у прынцыпе, все напісана. Вось, часовы правінцыйны ўрад Літвы і Беларусі. Спачатку быў створаны літоўскі правінцыйны камітэт. І гэты камітэт, маніфест, проста перадрукаваў спачатку. І Каліноўскага не хацелі ўвогуле браць у гэты камітэт менавіта літоўскі правінцыйны камітэт, яго лічылі бунтаром, нейкім такім, дзіваком, нейкім, які гэта мужиком, не мужиком, як-то, які братаецца з сялянамі, мужикамі. Дзіўным. Навошта ён гэта робіць? А Каліноўскі быў проста, геніем свайго часу. Чаму? Тады, гэта, 19 стагоддзя, гэта ўвогуле час весны народаў. Паўставалі нарадовасці, нацыянальнасці, народы паўставалі. Нацыянальнасці паўставалі. Вылучаліся. І гэта закранула і нас. І калі паўстанне, дарэчы, два разы разгаралася. Першы раз, калі яно пачалося, калі ў Варшаве абвясцілі аб пачатку паўстання, было зразумела, што мы не гатовы, у нас як бы камітэт ёсць, мы яго ўтварылі, але мы не гатовы. Не, у нас няма ресурсаў, то бок, для гэтага. Як паўстанне пайшло, многіх перасаджалі, паарыштавалі, іншы пачалі баяцца. Нарабілі справаў. І думаюць, в Варшаве падумалі, ладно. Все адно халемус. То можна і Каліноўскага взяць. Дарэчы, халемус. Я прыгадаў зараз слова халемус. Давайте вам покажу. Дзе яно было? Знайшоў слова халемус. Класнае. Размоўнае слова, якое азначае гібель, канец, смерць. Вось, я апублікаваў. Дарэчы, былі спрэчкі, што навошта гэтае слова, ёсць і іншыя словы, ёсць гамон, ёсць капцы і тому падобнае. Дык, панове, ніхто ж не адмаўляе ў праве вам, што можна карыстацца іншымі словамі. Проста я падкінуў, што вуаля, ёсць яшчэ адно слова. Так, гэта ўплыў з ідыша, ідыскай мовы, ідыша, але гэта нармальна, тому што былі, напрыклад, слова ёсць кагалам. Кагалам, што азначае, разам, то бок, калі гэта некалькі людзей разам, кагалам, допустим, мы з сябрамі кагалам пайшлі, я не ведаю, катацца на коўзанцы. Вось. Таксама гэта ўплыў з ідыша і той ж самае халемус. Можна карыстацца гамон, капцы, трасца, халера і халемус. Вось так зрабіць рукі. Халемус. Матка боская, вось гэта халемус. Карацей, карыстаемся. Таму што, я для вас стараюся, я знаходжу словы, часам выпадкова, часам мэтанакіравана, але знаходжу. І увесь час, ўжо на працягу 2 год, здаецца, ці больш 3 год, публікую вам словы, каб вы і я ў тым ліку папаўнялі свой вакабуляр, каб наша беларуская мова узбагачвалася. Што такое коўзанка?
Коўзанка гэта як гэта патлумачыць? Ну, зімой, калі вы катаецеся на як гэта прылада называецца? Прылада, якая надзяваецца на ногі, у яе такія ну, не лязо, а лязопадобнае такая прыстасаванне да гэтага абутку, каб катацца на льду. Коўзанка. Гэта то, што я зараз патлумачыў з галавы. А давайте зараз нармальна вам я знайду ў гугле, каб вас не блытаць. Потому што памяць яна такая, яна можа падманваць. Ну вось, я вас падмануў, значыць. Коўзанка гэта каток. Я вас падмануў, то бок я патлумачыў вам не тое. Гэта каток. Окей. А тады як будзе вось гэтае прыстасаванне? Коўзаць. Ладно, коўзанка гэта каток. І адсюль ёсць слова утворнае, коўзацца, то бок слізгаць, то бок паслізгвацца. Ну вось, слова коўзацца. Канькі. Цікава, ёсць іншае слова для канькоў? Не, толькі канькі, окей. Канькі. Ось так яно. Добра, ідзём далей. Так, я вам расказваў, што 19 год гэта час весны народаў, то бок калі пачалі фармавацца, паўставаць нацыянальнасці. Таму што, зноўку, Вялікае княства Літоўскае, ну, гэта варта размяжоўваць. Вось, дарэчы, у Каліноўскага першая газета мужыцкай праўды не выдадзеная, яна не пайшла ў друк, была пра тое, што у ёй гаварылася, што мужыкі мае родныя, мы завемся літоўцамі, а наша зямля спрадвечна называлася Літвою. Ён гэта ў друк не пусціў, то бок гэта было ну, ўжо надрукавана, але не пушчанае ў друк. Гэта важны момант. Чаму? Таму што ішла весна народаў. Як гэта все звязана? Вялікае княства Літоўскае. І калі взяць ну, Беларускую народную рэспубліку, Рэспубліку Беларусь, гэта адно і то же, і не адно і то же ў той же час. Чаму? Вялікае княства Літоўскае. Гэта, у тым ліку, наша дзяржаўнасць, але гэта і дзяржаўнасць і украінцаў, і сучасных літувісаў, то бок гэта наша агульная спадчына. Так, у Вялікім княстве Літоўскім мы, беларусы, панавалі. То бок нас была большасць, фізычна большасць. Нашы магнаты, там, Леў Сапега, Радзівілы, яны панавалі. Яны фактычна кіравалі Вялікім княствам Літоўскім, то бок нашы магнаты. Напрыклад, Радзівіл руды і чорны ў свой час ішлі супраць караля. І рабілі тое, што ім было выгадна палітычна. То бок гэта указвала на тое, наколькі, па-першае, нашы радзівілы былі ўплывовымі, а па-другое, Вялікае княства Літоўскае, ну, у канфедэрацыі з каралевства польскім было незалежным, што нашы магнаты маглі дзейнічаць незалежна. Хаця, ну, як бы, гэта было, як бы так сказаць, з аднаго боку, як бы не варта такога было рабіць, таму што можна было выклікаць, як бы так сказаць, незадавальненне з польскага боку, а з іншага боку як бы і дзейнічалі, таму што у нас былі статуты, якія нам гэта дазвалялі. Нашы статуты. Вось яшчэ, статуты, напісаныя на старабеларускай мове. Скарына напісаў Біблію на старабеларускай мове. І тому падобна. Справаводства да пэўнага часу ішло на старабеларускай мове. То бок, у гэтай дзяржаве мы панавалі. Гэта так. То бок, гэта наша агульная дзяржава з сучаснымі літувісамі, украінцамі, але пры гэтым мы панавалі, то бок гэта і наша агульная спадчына, наша агульная дзяржаўнасць, але пры гэтым беларусы фармавалі гэту дзяржаўнасць, то бок культурна, палітычна.
Ось, але гэта наша агульная спадчына, то бок нельга казаць, што гэта не ваша, это наша. Гэта наша агульная спадчына. І у 19 годзе адбывалася тое, што адбывалася. То бок у сярэднявеччы нацыянальнасцяў не існавала, былі народнасці, былі літвіны, былі русіны, але ў 19 годзе з русінаў і літвінаў хто паўставаў? Паўставалі украінцы, беларусы, літувісы. Латышы ў тым ліку і гэтак далей. То бок сярэднявечнай нарадоўсці паўставалі мадэрныя нацыі, нацыянальнасці. Гэта важны момант. То бок мяне сёння на Ютубе паправілі ў супольнасці. А дзе яна? У мяне мусіла быць адкрыта зараз. Пані Ірына. Ось. Пані Ірына пісала, што дэкалька лістоў ад Каліноўскага, у іх ніколі нічога пра беларускую ідэю я не бачыла. Ён пісаў пра Літву. Пра Літву ён пісаў, гэта праўда, але зноку не было надрукавана. Беларуская нацыянальная ідэя гэта нешта чужое, што намагаюцца нам навязаць нашыя ворагі. Мы літвіны, і наша нацыянальная ідэя запісана ў статуце ВКЛ, нашай роднай мовы літоўскай. Трэба памятаць, хто мы. Вось тут я бы хацеў адказаць, што нельга перамешваць сярэднявечную ВКЛ сучаснай мадэрнай нацыяй і дзяржаўнасцю. Таму што Беларусь з'яўляецца пераемніцай ВКЛ, Великае княства літоўскага, то бок з ВКЛ вынікла дзяржаўнасць Беларусі, Рэспубліка Беларусь, ПНР, потым Рэспубліка Беларусь. Але пры гэтым гэта розныя дзяржавы, то бок тая была сярэднявечная, а сёння мы маем мадэрную, сучасную. Нельга гэта перамешваць, гэта няправільна. То бок нашы продкі зваліся літвінамі, гэта праўда. І русінамі, і гэта праўда, таму што ад веры магло залежаць, ад прыналежнасці. Напрыклад, нават была прымаўка, што ехаў там гаспадар да Вільні, быў ён літвінам. Вяртаўся гаспадар да Бярэсця, зваўся ён русінам. То бок, нават ад месцазнаходжання магло залежаць ад веравызнання, хто ён быў. Праваслаўны, уніят, католік, пратэстант, кальвініст, залежала. Альбо ад дзяржаўнай прыналежнасці, то бок я літвін, я паходжу з Великага княства літоўскага, гэта моя дзяржаўнасць. То бок гэта сярэднявечныя паняткі. У 19 годзе вылучаецца нарадовасці, народнасці, нацыянальнасці, не народнасці, а нацыянальнасці. І Каліноўскі гэта разумеў, ён не выдаў у друк менавіта выпуск пра Літву. І праўда, як пані Ірына зазначае, у газетах, не газетах, а гэта, у мужыцкай праўдзе Беларусь слова вы не знойдзеце. Вы знойдзеце мужыкі, вы знойдзеце маскаль, вы знойдзеце немец, вы знойдзеце іншы там француз, англічанін. Пра Беларусь не сказана. Але пры гэтым варта звярнуць увагу на спадара Парфеновіча. Парфеновіча, якога ў Менску схапілі, шляхціча Парфеновіча. І ён выдаў Каліноўскага, выдаў яго канспіралагічную кватэру ў Вільні, дзе ён, дарэчы, жыў насупроць палаца мурав'ёва-вешальніка. І дзякуючы захаваўшыся звесткам, мы ведаем, што пароль паўстанцу было «Каго любіш, люблю Беларусь». Хтосьці кажа, што зноўку, што ой, гэта ж Парфеновіч, ён здраднік, мог там выдаць нейкую лухту. Зноўку, ён жа выдаў пароль, каб знайсці карныя органы знайшлі Каліноўскага, то бок яны ж без пароля не маглі б увайсці ў яго кватэру. То бок яны скарысталіся дзейным паролем, які існаваў. Яны сказалі, жандармы, каго любіш?
Імаверна, Каліноўскі адказаў: «Люблю Беларусь» і адчыніў, то ўзаемна. Ну, пароль існаваў, то бок сам факт таго, што яны схапілі Каліноўскага, то бок яны ж не сказалі левы нейкі пароль. Яны сказалі пароль, які існаваў. Значыць, ён існаваў, калі Каліноўскі адчыніў дзверы і яго схапілі. То бок, значыць, Парфіновіч сказаў праўду. І гэта было зафіксавана. То бок назва Беларусі, яно ўжо было зафіксавана, то бок яно было сфармулявана. І Каліноўскі, імаверна, разумеў, што менавіта ідзе працэс паўставання нацыі, то бок час ідзе, прыйшоў, то бок ён быў вельмі адукаваным, ён вельмі добра адчуваў свой час. І што надышоў час сфармавацца ўжо, ну, што ўжо фармуюцца літувіцы і беларусы, і ў тым ліку украінцы ў той час фармаваліся. Мы все фармуемся. І палякі. Мы все фармаваліся. Як ужо такая нацыі. Султан меня поправляе. Канспіратыўную. Дзякуй, Султане. Я магу агаворвацца так. Так. Пані Альгердзе піша, што літвін русін сама назвы, а беларус імперская мянушка. Літвін русін гэта праўда сама назвы. Аўтэнтычныя. Але не магу пагадзіцца, што беларус гэта імперская мянушка. Чаму? Адкуль у гэтага пра імперскую мянушку растуць ногі? Напрыклад, растуць ногі пра знакаміты выраз Кацярыны II, маўляў, забараніць нас... Як там было? Давайте я, каб правильно все казаць. Кацярына II. Так. Дзе яно? Здавалася б, быў малюнак дасціпны у Гугле, а яго няма. Ладно. Ну, сэнс у тым, што Кацярына II, маўляў, забараніла нашу ўласную назву. Што мігае? Секундачку. Там здарыўся... Нешта здарылася. Я адрамантаваў. Так, давайте працягнем. Ёсць знакаміты выраз, гэта так званы, дзе Кацярына II, расійская імператрыца, забараніла нашу ўласную назву, Великое княство Литовское, і навязала назву Беларусія. Это неправда. То бок Кацярына такіх слоў не казала, то бок это ўжо высветлілі, што гэта фейк. І тое, што рэальна было, назву-то нашу забаранілі, гэта правда, то бок яна была забаронена, і не можна было ўзгадваць. Але замест гэтага якая была назва? Вось тое, што па тэме паўночна-заходні край. Проста губерня, проста безназоўная губерня. І яно мае сэнс, таму што, ну, уявіце,
вам трэба акупаваць нейкую тэрыторыю і яе асіміляваць і навязаць ёй сваю культуру. Навошта вам даваць ёй назву? Хоць якую, неважна, там, умоўна, не ведаю, вы захопліваеце край? Вішнурыя. Во, хай будзе Вішнурыя. І вы называеце яе Вішнурыя. Які ў гэтым сэнс? Таму што вы назовеце яе Вішнурыя, і, допустим, вы выдумалі гэта з галавы, каб замяніць гэтай назвай яе сапраўдную назву. Што адбудзецца? Дык людзі згуртуюцца вакол гэтай назвы і пачнуць все адно казаць: мы вішнарыцы, ідзіце вы там у ГЭК, мы вас не ведаем, вы акупанты, а мы вішнарыцы. Ну, то бок, гэта такія лагічныя рэчы, якія, не даюць назвы хоць які назвы самастойныя акупаваным тэрыторыям. Акупаваная тэрыторыя заўсёды становіцца часткаю. У нашым выпадку, калі Беларусь акупавала Расія, мы сталі губерніяй. І все, мы былі губерні, без назвы, проста губернія. Безназоўныя. То бок у нас расейцы спрабавалі сцерці нашу сваю памяць гістарычную, вынішчыць нашу мову, наш гонар народны, нашу годнасць, каб мы былі проста губерняй, чарговай расійскай губерняй. Вось гэта была палітыка Расіі заўсёды. Але ў той жа час Альгерд мае рацыю, што Беларусь была на мапах, на гістарычных дакументах, у тым ліку так называлася Масковія. Было такое, але не спачатку. Вось гэта, дарэчы, не. Такое было. Так, Масковія таксама прымервала на сябе назву Беларусь па розных прычынах. Але ад пачатку Беларусь была не там. Белая Русь, яна гуляла. Гэты назвы, як Літва, як Беларусь, яны гулялі. Туды-сюды. Калі коротка казаць, гістарычна Літва, яна ахоплівала Гарадзеншчыну, Меншчыну, трошкі Полаччыну і, уласна, Віленшчыну. Ну, яшчэ можна взяць Коўна, Ковеншчыну. Вось гэта была гістарычна Літва. Ну, трошкі Ковеншчыну можна взяць. А куды падзелася астатняя частка? Ну, вось, Белая Русь гуляла. То гэта была Смаленшчына, гэта спрадвечна крывіцкая земля. То гэта была Полаччына, Віцебшчына, Магілёўшчына. Потым поўнасцю Літва заняла назву, ну, то бок вся наша тэрыторыя сучасная была Літвою. І гэта туды-сюды гуляла. І гэты назвы спаборнічалі паміж сабою. Літва, Беларусь. То бок это не навязаная назва. Яна была з намі. Просто гэты назвы спаборнічалі паміж сабой. Ну, то бок, у выніку атрымалася, што перамагла назва Беларусь. І яна не з'яўляецца акупацыйнай. Гэта важна разумець. Чаму гэта важна разумець? Таму што, давайте дапусцім думку. Беларусь — назва акупацыйная. Што гэта атрымліваецца? Вось на сённяшні дзень, на 24 год, мы беларусы. І то бок у мяне у пашпарце напісана беларус. Ладно, у пашпарце не пазначаецца сама свая народнасць. Дзе пазначана народнасць? Не ў пашпарце. Ладно. На пашпарце напісана Рэспубліка Беларусь. То бок моя краіна Беларусь, я беларус, а гэта назва навязаны акупанцкія. Но атрымліваецца зноў, гэта некая пастка, спрадвечна пастка некай гаротнасці, некай зменшавартасці, што атрымліваецца я меншавартасны, тому што, я называюся акупацыйнай назвай. Моя краіна з акупацыйнай назвай, моя мова называецца акупацыйнай назву. Гэта некі замкнёна кола меншай вартасці. Так не можна жыць, так можна ўвогуле дайсці да страшных рэчаў. То бок, чаму бы не дапусціць думку, што трэба ганарыцца сабой, што мы, беларусы, мы годныя. Нашы продкі былі ліцвінамі, гэта праўда.
Сёння мы беларусы, і мы годныя. Наша гісторыя спрадвечная, Вялікае княства літоўскае, Рэч Паспалітай абодвух народаў. Далей, паўстанне Каліноўскага, Касцюшкі, паўстанне Эмілій Плятар. Это все наша гісторыя. І мы годныя. Мы нашыя продкі паўставалі, яны баранілі нашы краі. Яны былі годныя, яны былі моцныя. І мы моцныя. Ну, чаму б вось так не разважаць, што мы таксама моцныя. Не таксама, мы і ёсць моцныя. Нашы продкі былі моцныя, і мы моцныя. Ну, давайте так разважаць. Вось гэта то, што я лічу правільным, слушным. Ганарыцца сабой, ганарыцца сваёй гісторыяй, ганарыцца самімі сабой. То бок, мы годныя. Вось і все. І Каліноўскі... Давайте, листы з падшыбеніцы. Каліноўскі важныя. Гэта, я бы сказаў, Каліноўскі это нумар адзін увогуле у пантэоне беларускай гісторыі сярод усіх герояў. То бок, чаму? Менавіта гэты чалавек, ну, гэта выбітная постаць. Адукаваны. Вельмі адукаваны. Малады. Яму было 26 год на момант пакарання смерцю. На хвіліначку, мне 24. Мне 24 гады. Яму 26. І ён быў паўстанцам. Ён быў паўстанцам, і ён вельмі яскрава і горача ну, як бы так сказаць, прыгожа. Захаваў, паказаў нам сэнс, нам, беларусам, якая ў нас мусіць быць увогуле нацыянальная ідэя. Якая? Ён паказаў. Кастусь Каліноўскі. Я вам зачытваў раней падчас этэру радкі. Пра вольнасць, пра маскаля, пра паноў. Чаму гэта так важна? Вось, я адкрыў ліст, давайте яшчэ яго зачытаю і дам адказ. Браты мае, мужыкі родныя, з падшыбеніцы маскоўскай прыходзіць мне да вас пісаці, і можа раз астатні. Горка пакінуць зямельку родную, і тебе, дарагі мой народзе, грудзі застогнуць, забаліць сэрца, но не жаль згінуць за твою праўду. Прымі, народзе, па шчырасці маё слова прадсмертнае, бо яно, як з таго света, толькі для дабра твайго напісана. Няма ж, браткі, большага шчасця на гэтым свеце, як калі чалавек у галаве мае розум і навуку. Тагды ён толькі магчыме жыць у багатстве. Па праўдзе, тагды ён толькі, памаліўшыся Богу, заслужыць неба, калі збагаціць навукай розум, разаўе сэрцы і радню цэлу сэрцам полюбіць. Но як дзень з ночу не ходзіць разам, так не ідзе разам навука праўдзівай з няволі маскоўскай. Дапокуль яна ў нас будзе, у нас нічога не будзе. Не будзе праўды, багатства і ніякай навукі. Адно намі, як скацінай, варочаць будуць не для добра, но на пагібель нашу. Для таго, народзе, як только калі пачуеш, што браты твае з-пад Варшавы б'юцца за праўду і свабоду, тагды і ты не аставайся ззаду. Но, ухапіўшы, за што можаш, зможаш, за касу, секеру, цэлай грамадой ідзі ваяваць за сваё чалавечае і народнае права, за сваю зямлю родную. Бо я ж табе з-пад шыбеніц кажу, народзе, што тагды толькі зажывеш шчасліва, калі на табой маскаля уже не будзе. Твой слуга і Яська, гаспадар з-пад Вільні. Пані Альгерда піша, я ганаруся тым, што я літвінка, і хутка мы пазбавімся ад акупацыйнай злачыннай улады. Зноў станем вялікай Літвой. Дабраноч, дзякуй за стрым. Дзякуй, пані Альгерда. Дарэчы, выбачайся, я да вас звяртаўся як да пана. Пані Альгерда, дзякуй вам
за ваши каментары. Вельмі было прыемна. Вельмі было прыемна. Дабрана ж вам. Так. Ну, што мы тут бачым? Каліноўскі, калі вось падсумоўваць все гэта, што ён на што звяртае ўвагу? На вольнасць, свабоду. На тое, што мы, беларусы, мусім панаваць на сваёй зямлі. Трэцяе. Пра вольнасць, што все не вольнасць, а роўнасць, што все роўныя. Ні пана, ні гаспадара. Усе роўныя. Чацвёртае. Што была заўвага пра немца, пра маскаля. Ну, пра немца ўжо не актуальна, але актуальна пра маскаля. Што тагды зажывеш шчасліва, калі на табой маскаля ўжо не будзе. Гэта актуальна і сёння. Гэта мы бачым паводле сённяшніх падзей, увогуле апошнія 30 год, калі взяць і перыяд Беларусі. 4 моманты, які можна вельмі коротка сфармуляваць, звесці да аднаго і даць адказ, якая нацыянальная беларуская ідэя. А беларуская нацыянальная ідэя, яна можа гучаць так, што наша ідэя нацыянальная — гэта вольны беларус, які пануе ў сваім вольным беларускім краі. То бок гэта асноўнае. Вольны беларус у вольным беларускім краі. Сам сабе пан, сам пануе. Ну, як гэта было вялікім князь літоўскім, калі мы самі былі сабе гаспадарамі. То бок, маскаль нас запрыгоніў падчас расійскай імперыі, заняволіў. Дарэчы, Каліноўскі у, здаецца, другім выпуску газеты узгадвае пра знакамітую 1861 года закон пра скасаванне прыгоннага права ў Расіі. Каліноўскі азначае, што не верьце, мужакі, гэта падман, таму што маскаль падманлівы, хлуслівы, яму верыць няможна. Ну так у нас, напрыклад, даўно ўжо у нас, нашых продкаў, беларусаў, ліцвінаў, не было прыгоннага права. То бок, это у расійскай імперыі нас заняволілі. Нам навязалі прыгоннае права, нашу шляхту, як это падабраць слова, разабралі, быў разбор шляхты. То бок знішчылі наш пласт эліты, шляхту нашу знішчылі, магнатэрыю нашу знішчылі, магнатаў. Хаця хтосьці змог захаваць тое-сёе, там, свой маёнтак, свой статус. Ну, яны таксама былі пад рэпрэсіямі, пад уплывам рэпрэсіяў. Вялікую частку беларусаў заняволілі, пачалі проста раздаваць налева-направа як падарункі, таму што, калі паглядзець, калі Сувораў, не Сувораў, а хто там быў? Здаецца, Сувораву гэта было? Не, хто там быў? Здаецца, Сувораву падарвалі там, уявіце, чужынцу, чужакі свайму, а для нас ён чужынец. То бок чужакі яшчэ аднаму для нас чужаку падарвалі нашых людзей. Это шаленства. Ну, так было. То бок у яго былі душы. Карацей, нашых продкаў раздавалі проста налева-направа расейцы як падарунак сваім жа. Ну, Каліноўскі заклікаў: не верьце, маскаль падманлівы і хлуслівы. Ну, вось гэта варта памятаць. То бок гэта тыя сэнсы, якія варта ведаць і памятаць сёння і не забываць, што тады, у 1863 годзе, што сёння,
А ніякія з Расіі калабарацыі, не ведаю, супрацоўніцтва, сяброўства не можа быць. Не можа быць увогуле. Трэба пра гэта забыць і памятаць, што... І памятаць проста пра словы Каліноўскага. Нават не трэба нічога выдумляць, не трэба выдумляць ровар нанава. Калі ласка, тут усё ёсць. Это, напэўна, той сэнс, які я бы хацеў, каб ён пашырыўся, каб усвоіўся ў галовах людзях, тому што гэта важна. Так, а куды палова чата знікла? Ну, ўжо пазнавата, пэўна, і людзі пазнікалі. У мяне інше пытанне да Костуся і да Султана. Чаму вы паўдалялі паведамленні свае? Воладымир піша: «Вітаю, Беларусі». Вітаю вас, Володимире. В Україні ми мали дві самоназви – українець і русин. В Закарпатті досі є люди, які себе русинами називають. Цікаво. Не чапайте Велике княство Вішнорське. Можете пояснити різницю між Літвін, Русін, Білорус, коли ті назви виникли? Ну, сьогодні пані Швідрігала я розказував. Ну, давайте коротко ще підсумую. Літвін, Русін – гэта середньовечныя нашы назвы, то бок залежыць ад часу, як гэты назвы мяняліся. Напрыклад, у пэўны час русінам мог назваць себе той, хто належаў да праваслаўнай веры, літвінам, хто належаў да каталіцкай веры, а потым уніяцкай. Гэтаксама літвінам мог себе назваць той, хто проста пазначаў сваю прыналежнасць да Великага княства Літоўскага, да дзяржаўнасці, палітычная. То бок гэта быў палітычны панятак. Мог быць рэлігійным паняткам і палітычным паняткам. То бок гэта не абазначала народнасць. Это была палітычная, рэлігійная, то бок такога панятку, як зараз, на даны момант, не існавала, што вось я беларус, я там нарадзіўся ў Менску, я размаўляю па-беларуску, значыць, я беларус, ці я літвін. Не, такога не было. То бок такімі катэгорыямі тады людзі не разважалі, таму што такога не існавала яшчэ. Не існавала. Гэта ўзнікла пазней, у 19 годзе. Вось. Беларус – гэта наша сучасная назва, якая ўзнікла у тым ліку пачынаючы з 19 стагоддзя, то бок калі адбывалася весна народаў у Еўропе, і гэта назва, яна канчаткова сфармавалася, то бок за яе ухапіўся у тым ліку Каліноўскі, потым нашы астатнія дзеячы, адраджэнцы. Былі розныя прычыны, чаму менавіта за гэту назву ухапіліся. То бок гэта можна доўга і глыбака разбірацца, то бок цалкам рэальна, што маглі ўзяць назову Літва. Магло быць, магло. Маглі ўзяць і іншую, таму што былі розныя праекты, і Великая Крывія, гэта Ластовскі прапанаваў. Великая Літва, не проста Літва, а Великая Літва. Нават Ян Станкевіч выдаў тлумачальнік з велікалітоўскай мовы на расейскую, маскоўскую. То бок ён нават такую выдаў. Але нашы адраджэнцы схапіліся за назву Беларус. І нічога кепскага ў гэтай назве няма. То бок гэта тое, што я адстаиваю. У гэтай назве нічога кепскага няма. Яна не акупанцкая. За яе схапіліся нашы адраджэнцы, менавіта нашы беларусы. Багушевіч, Каліноўскі, бацькі БНР і так далей, так далей. То бок, не акупанты ж схапіліся, а нашы адраджэнцы. То бок, і чаму я лічу важным шанаваць гэту назву беларус, таму што, як я ўжо сёння прапанаваў смадаляваць, давайте уявім, што калі беларус гэта ўсё ж такі акупанцкая назва, такое сабе жыць сваё жыццё, ведаючы, што твоя назва твоей нацыянальнасці, твоей мовы акупанцкая. Мне здаецца, так можна дайсці да
нейкіх грахоўных думак жудасных там, таму лепш, нават не лепш, ну у прынцыпе варта шанаваць самога сябе, сваю гісторыю, сваю культуру, сваю мову і сваю назву. Таму, ну, не трэба адмаўляцца. І Літвін гэта наша гістарычная назва. То бок цалкам нармальна, адэкватна, калі ну сёння, допустим, беларус кажа: я Літвін. Окей, можна быць, можа быць. То бок ёсць беларусы, якія падчас перапісу пазначалі сваю нацыянальнасць Літвіны. Окей, чаму не? Гэта можа быць, гэта можна смяшаць, то бок ніякай супярэчлівасці тут няма. То бок нацыянальная ідэя яна сфармавалася вакол назвы беларус, але і карыстацца Літвінам можна. Чаму не? Калі ёсць такое жаданне. Добра, давайте на гэтым будзем сканчваць. Да. Я падказваю на ваши пытанні, і я хацеў яшчэ вось гэта відэо ўключыць. Вось акурат пра той нумар мужыцкай праўды ад Уладзіміра Арлова, гісторыка. Што мала хто ведае, што сярод нумароў мужыцкай правды быў адзін, які Каліноўскі не дазволіў да выпуску. Гэта так званы літоўскі нумар. Чаму? Таму што аўтар гэтага нумара пісаў, што зямля наша спрадвеку завецца Літвой, а мы завемся літоўцамі. Але на той час Каліноўскі ўжо зрабіў свой выбар, што зямля наша завецца Беларуссю, а мы завемся беларусы. Пра гэта нам кажа і вядомы пароль паўстанцаў: каго любіш, люблю Беларусь. То взаемна. Пакуль што Ну вось, гэта словы Владзіміра Арлова. Давайте падказваю на ваши пытанні, і на гэтым будзем сёння сканчваць. Трансляцыя так, напэўна, доўга ідзе. Так, гадзіна 40 хвілін, і мы ўжо будзем сканчваць. Так, мне Кастусь адказаў на пытанне пра чаму павыдалялі паведамленні. Ён адказвае, што захады бяспекі. Окей. І Кастусь таксама пытае, як ставіцца да людзей, якія даюць сваіх РПЦ МПшных дзяцей у сувораўскую вучэльню. Для мяне яны не беларусы дакладна. Цяжкае пытанне. Ну, давайте па парадку. Па-першае, я бы не спешыў там збіраць іх права называцца беларусамі, тому што, як бы Беларусь гэта нацыянальная прыналежнасць, народная прыналежнасць. То бок, нават калі чалавек, нават умоўна там чалавек кепскі, нельга ў яго забраць права, што ён беларус. Нават нельга сказаць, што я не ведаю. Нават ты же каго возьмем? Ты же лукашэнкаўцы. З аднаго боку, яны антынацыянальныя, то бок яны выбралі шлях свой там прасавецкі, пралукашэнкаўскі. Гэта таксама беларусы. Яны такія, але гэта беларусы. Давайте з іншага боку падыдзем, што тое, што аддаюць у сувораўскую вучэльню, вось гэта беда. Чаму? Таму што калі дзіцёнак прыходзіць кудысьці вучыцца, асабліва калі гэта звязана з жаўнерскай справай, там мае сэнс усё. Ад назвы да сэнсаў, які ўкладваюцца ў галаву дзіцёнку. Пачнём з самой назвы. Сама назва максімальна праблематычная. То бок дзіцёнак, ён беларус, нарадзіўся ў Беларусі, яго даюць у сувораўскую вучылішчу. Што ён думае? Значыць, Сувораў быў нейкім класным чалавекам. Ён ж вучыцца ў сувораўскай вучылішчы, яго аддалі бацькі. Бацькі гэта, альбо аўтарытэт для таго, каго не аўтарытэт, ўсё адно ён будзе любіць бацькоў, так ці інакш. Любімыя бацькі далі ў сувораўскае вучылішча, альбо нелюбімыя, альбо родныя бацькі. Можа быць, я не ведаю. Па-рознаму, сітуацыі розныя. Ты не ведаеш, бацькі далі, любімыя, родныя бацькі далі, аўтарытэтныя бацькі далі ў вучылішча. Там ёсць афіцэры, якія вучаць. Афіцэры таксама аўтарытэты. І тут назва вучылішча сувораўская. Это закладваецца ў галаве, што значыць Сувораў быў добрым чалавекам.
калі я вучуся ў вучылішчы ў імя гэтага чалавека. Гэта жудасна. Чаму? Таму што чалавек вучыцца на жаўнера, на афіцэра, і гэты чалавек потым будзе, я не ведаю, выконваць пэўныя вайсковыя абавязкі ў Беларусі. І гэта праблема, таму што беларус укладваецца максімальна прарасійскія погляды ў галаву. Таму што Сувораў, ён чалавек, які з'яўляецца карнікам. Для нас, дарэчы, я тут успомніў, што я тут, напэўна, наблытаў. Сувораў і... Зараз, Сувораў. Як ж звалі, боже. Ці не наблытаў. Сувораў. Я раней пра Суворава казаў, калі пра душы. Я расказваў раней пра душы. Што далі душы. Сувораў. Все, я правильно сказаў. Сувораў. Нічога не наблытаў. Даруйце, я магу вечарам грузіцца вельмі доўга, таму што вечар, мазгі ўжо не такія гнуткія. Давайте, можа, некую карцінку паставлю. Так, а дзе яно было? Відарысы? О, клас. Окей, Каліноўскі. Пра што я казаў? Я казаў пра Суворава. Сувораў — гэта кат нашага народа. Чалавек, які шмат пакараў смерцю нашых людзей, запаневоліў. Крывавы чалавек, крывавы акупант для нас. Крывавы. Не проста акупант, а крывавы акупант. Максімальна крывавы акупант. І чалавек, які, дзіцёнак, вырас у вучылішчы, якой мае назву Сувораўская, хоць страляй, хоць забі яго, ён будзе да канца жыцця верыць, што Сувораў класны чалавек. Ты ніяк не пераканаеш яго. У гэтым вся праблема. То бок у яго закладаецца антынацыянальны сэнс. І гэта пачынаючы толькі з назвы. А далей ідуць там само навучанне, якое якім чынам падаецца. Там не падаецца пра наше шляхецтва, што вось у нас была шляхта, і для шляхты гонар быў перш за ўсё, і шляхецкі кодекс. Вось існаваў у нас шляхецкі кодекс у беларусаў, у ліцвінаў, нашых продкаў. Існаваў шляхецкі кодекс. Яны яго не вывучаюць. Яны не вывучаюць пра Касцюшку, ні пра Каліноўскага, ні пра Стэфана Баторыя, які быў проста выбітны стратэг. Стэфан Баторый. Яны яго не вывучаюць. Вось чаму б не назваць вучылішча імя Стэфана Баторыя? Ідэальна было б Стэфана Баторыя. Чалавек, які вызваліў наш край з-пад расійскай акупацыі у свой час. Гэта быў геній свайго часу, Стэфан Баторый. Таму вось гэта праблема вялікая, калі дзяцей аддаюць у сувораўскае вучылішча, таму што дзіцёнку проста закладваюць там прарасійскія антынацыянальныя сэнсы, антыбеларускія сэнсы. І гэта праблема. Кастусь піша: для мяне чалавек беларус — гэта не па пашпарце, а па ідэнтычнасці. І ён павінен быць носьбітам нацыянальнай беларускай ідэнтычнасці. Таму ж эстонцу, латышу і літвісу распавядаюць пра гэта ж не трэба. Слухайце, Кастуся, вось все беларусы маюць беларускую ідэнтычнасць. Тут можете паспрачацца са мной, што яны ж не размаўляюць па-беларуску, і зачастую, калі задаць пытанне, кім ты ся лічыш, могуць не адразу даць адказ. Але я вас запэўню, я паездзіўшы вось па Еўропе, то бок я быў і Літве, і ў Польшчы, вось ва Ўкраіне, быў і у Расіі адзін раз, ездзіў да свайго прыяцеля. Слухайце, у Латвіі таксама быў. Беларусы адрозніваюцца, максімальна ад усіх адрозніваюцца, максімальна. Украінцы, расійцы, латышы, літвісы, палякі — ніхто і блізка не падобны да беларусаў. Мы ўсё адно, нават
беларусы, якія размаўляюць па-расейску, які не могуць даць адразу адказ, кім ты ся лічыш. Ці ведаеш, хто такі Каліноўскі, ўсё адно адрозніваюцца, ўсё адно есть менталітэт, і я кажу пра менталітэт не кепскі, я не кажу пра хатаскрайнасць, а я кажу пра іншы менталітэт, пра прыгожы менталітэт, пра еўрапейскасць, што беларусы еўрапейскія вельмі такія, ну, еўрапейскія, вельмі такія людзі, ну, мы такія, ведаеце, ну, на самом рэчы, высакародныя людзі. Это правда. Мы сціплыя, мы ціхі, але гэта плюс. Таму што, напрыклад, у Польшы палякі, ну, яны больш такія варчлівыя. Яны любяць паварчаць, паскардзіцца, гучна паскардзіцца літаральна на вуліцы. Вось ты можаш выйсці з трамвая, якісь паляк, як давай там проста варчаць, проста крычаць, а ты проста там, ну, не ведаю, там трошкі задзеў яго там лакцём. І ён всё варчыць, ён не можа, ён проста эмоцыі перапаўняюць. Украінцы іншыя, украінцы таксама вельмі эмацыйныя. Яны, вось я быў у Кіеве месяц жыў, вельмі эмацыйныя людзі. Ну, многія проста вельмі эмацыйныя людзі. І да жыцця яны ставяцца вельмі эмацыйна. І калі украінцы здзіўляюцца, што там мы масава не разбіралі лаўкі ў 20-м годзе, як яны разбіралі на Еўрамайдане, ну, таму што, ну, украінцы самі па сабе вельмі эмацыйны. Вось, і калі іх штосьці карціць унутры, яны гатовы проста все там знесці, каб не ведаю, там тое, што карціць, дабрацца да гэтага і наваляць тумакоў. А мы іншыя. То бок у нас хоць як бы нас не знішчалі стагоддзямі, ўсё адно нейкі менталітэт захаваўся яшчэ той велікалітоўскі. А гэта шанаванне закона. То бок, як казаў Леў Сапега, у правовой дзяржаве мусіць панаваць закон. То бок мы тыя людзі, якія жылі, ну, нашы продкі, пры магдабургскім праве, пры статутах. Мы самі выбіралі сабе великага князя і караля. То бок у нас было да 15% шляхты. Это вельмі шмат. Кожны трэці беларус носіць шляхецкае прозвішча, ці мае шляхецкі карані. Настолькі было шмат шляхты. Ну, то бок мы іншыя. Мы сціплыя, мы такія более сціплыя, але, ну, гэта не значыць, што мы слабыя. Абсалютна. Мы моцныя, ну, мы па-свойму моцныя. Таму, ну, я скажу так, што не, беларусы не пераблытаць. Беларусы нават расійскамоўнага, які не ведае сваёй гісторыі, не пераблытаць. Вось зноку я тут камунікаваў за мяжой там, і у тым ліку ў Кракаве, і з расійцамі, і з палякамі, зразумела, і з украінцамі. Не, беларусы адразу вылучаюцца. Беларусы вылучаюцца такой сціпласцю, інтэлігентнасцю, асцярожнасцю. Беларусы не шумяць, беларусы нікому не перашкаджаюць, но пры гэтым гэта не значыць, што беларусы слабыя. Ну, то бок, калі трэба, беларус можа даць паддых, калі трэба. А можа і не даць, калі не хоча. Ну, то бок, мы проста іншыя. У нас адно ёсць свая ідэнтычнасць, свой менталітэт. І гэта не змяніць. Так, ну давайте яшчэ падказваю на ваше пытанне. Удакладненне пра эстонцаў. Амаль усе эстонцы лютэране і трохі эстонцаў мясцовай РПЦ. Так, яшчэ раз. Эстонцу, латышу і літувісу не трэба нагадваць, чаму яны размаўляюць паміж сабою выключна на нацыянальных мовах. Сваіх дзяцей не называюць імёнамі на расійскі манер і не даюць РПЦ МП. Так, такі момант ёсць. Я зразумеў вас, Кастуся. Гэта тое, што вы кажаце, Кастуся, гэта канчаткова стадыя сфармаванасці нацыі. Праз у тым ліку савецкую акупацыю, зараз пра расійскую лукашэнкаўскую акупацыю, мы яшчэ да канца не сфармаваліся, тому што, ну так, палякі, нават падлеткі, дзеці, якія, ну, здавалася, падлеткі, што ім цікава ў гэтым жыцці, збольшага там тык-ток, контент, тусоўкі, але нават польскія падлеткі там, ну, яны ведаюць, хто такі Касцюшка, яны ведаюць пра варшаўскае паўстанне, яны ведаюць. Яны разбіраюцца, хто такі Пілсудскі,
У той жа час, як многія беларускія дзеці не ведаюць ані каліноўскага, ані пра слуцкае паўстанне, то бок у іх у галаве не закладзена як нацыянальны сэнс. І гэта ёсць такое, гэта праблема, гэта рэальная праблема. Это вялікая праблема. Гэта тое, гэта тое, што Кастуся вы сфармулявалі, гэта вы акрэслілі нашу проста некую нерэальную працу, якую трэба будзе выканаць у будучыні. Завершыць фармаванне нацыі. Завершыць фармаванне нацыі, но яшчэ не завершана. То бок беларусы пачалі фармавацца як нацыя, гэта ёсць, але яно не завяршылася да канца, таму што так, ва ўсіх 100%, нават пераважна большасці, няма такога, што дакладных сэнсаў у галаве пра нацыянальных герояў, пра нацыянальную мову, гісторыю няма. І над гэтым трэба працаваць. Працаваць і працаваць. І гэта праблема, так. Нездарма беларусаў называюць славянскімі немцамі. Я, дарэчы, пра гэта таксама чуў. Можа быць. Альбо, не ведаю, усходнімі чэхамі. Грузіны казалі, мы не беларусы, з кветкамі не выйдзем. Выйшлі не з кветкамі, выйшлі з петардамі. Невялікая розніца, не давайце себе ў крыўду. Дарэчы, па-першае, зноўку, чамусьці все кажуць пра кветкі, хаця я рабіў на сваім канале выпуск, дзе уставіў рэальна кадры, як беларусы давалі тамакоў сілавікам. І гэта было на маіх вачах. То бок я быў на немізе 9 жніўня, і мы стаялі ў шчэпкі, то бок мы не хадзілі з кветкамі. 9 жніўня на немізе рэальна былі сутычкі, баявыя сутычкі. То бок баявыя сутычкі ў тым плане, што реально, ёсць відэа, дзе беларусы накідваюцца на сілавікоў і проста калоцяць іх. Проста калоцяць. У Пінску, самае яскравае відэа ў Пінску, взялі проста там, гэтыя дрэвы, напэўна, лаўкі разабралі, і давай як лупаціць сілавікоў. Гэта было. Чамусьці гэта невыгадна, ці не хочуць прыгадваць людзі, але і гэта было. А колькі было выпадкаў вось у Менску, проста ў дварах ганялі таксама амапаўцаў, проста ганялі. Проста натоўпам проста вылоўлівалі там па аднаму-два і ганялі. І такое было. Пра гэта ніхто не прыгадвае. Хаця і гэта было. Дарэчы, калі новы этэр на Твічы? На Твічы маецца на ўвазе гульневы? Давайте на тыдні заплануем. Дзесьці там, можа, ў сяраду ці ў чацвер я зладжу. Ніна Вагінская хадзіла колькі са сцягам. Я був у Беларусі ў 11 року. Мені було 11 років. Кльова країна. Дороги рівні, чисто на вулиці. Кастусь піша, мы, беларусы, гэта эстонцы на мінімалках. У добрым сэнсе. Мы бліжэй менавіта, я лічу, да латышоў і эстонцаў. Літвіцы гэта больш вельмі ганарлівыя. Дарэчы, палякі, літвіцы паміж собку не сябры. Я ведаю, што не сябры. Вось, напрыклад, я сёння паказваў відэа, дзе я ішоў па Вільні ў 19 годзе, і на нас падбегалі літоўцы з крыкамі, што палякі вон адсюль. Калі мы казалі, што мы беларусы, они такі, окей, нармальна. Гэта рэальная сітуацыя была. Таму так, я на ўласнай скуры адчуў, што такое. Што гэта такое. А яны нас блыталі, таму што мы хадзілі з беларускім сцягам, бел-чорна-белым. І яны думалі, што гэта польскі некаторы. Вось. Дарэчы, цікавы факт. У грэка-каталіцкім малітоўніку є строў магутны Божа. Цікава, цікава. Деякі поляки таксама кажуть, що Вільно, як Львів, їхні.
Ну так палякі кажуць, калі старэйшы палякі, калі ты кажаш, што ты беларус, яны напаўжартоўна кажуць: а дак вы свае, это з усходняй Польшчы. Ну што взяць, ну ведаеце, гэта не чуваецца, гэта нават не чуваецца так, як ад расейцаў, калі яны так жорстка кажуць: беларусаў не існуе, вы тыя жа расіяне. Ну, ад гэтых палякаў, ну больш так ведаеце, ну просто так, хутчэй так смешна забаўна, потому што ну гэта патэнцыйна Польша ніякай небяспекі для беларусаў не уяўляе. Ну, кажуць. Окей. Спадар Услаў мае на думку, Беларусь стане вольна тады, калі беларускі міністр іншаземных спраў будзе размаўляць на афіцыйнай сустрэчы па-беларуску і па-ангельску з міністрам іншаземных спраў РФ. Безумоўна, Кастуся, так і мусіць быць. Як казаў Янка Купала, што людзі, якія не ведаюць беларускай мовы, не мусіць займаць увогуле урадовых пасад у Беларусі. Не мусіць. І гэта 100% так. У незалежнай, сапраўды незалежнай беларускай Беларусі, як бы гэта не гучала абсурдна, беларускай Беларусі, як бы таўталогія, но сёння гэта мае сэнс. Беларускай Беларусі. Все дзяржаўныя дзеячы, абсалютна все, мусяць камунікаваць толькі па-беларуску, толькі і выключна па-беларуску, а ніякай іншай мовы. Толькі па-беларуску. То бок мусіць ведаць, што такое лацінка, карыстацца ёю і ўмець адказваць на ёй, калі людзі звяртаюцца, там у лістах, напрыклад. І ведаць так ангельскую мову 100%. Я бы хацеў, каб у Беларусі у прынцыпе не толькі там міністр замежных спраў, а ў прынцыпе ангельская мова была ўзнята на такі ўзровень, што беларусы ў пераважнай большасці камунікавалі спакойна на беларускай мове і на ангельскай. Вось гэта было бы круто. Так, добра, я больш пытанняў з чату не бачу такіх. Так, спадар Адам павітаў: вітаю з мінулым днём святого Мікалая. Дарэчы, так, учора быў святы Мікалай. Таму вось, да тэмы, што некаторыя палякі лічаць, што там, напрыклад, заходняя частка Беларусі гэта ўсходняя Польша. Божа, кажуць. Напрыклад, калі гэтую сітуацыю, што вось яны так кажуць, і што расейцы кажуць, напрыклад, расейцы, калі параўнаць гэтую сітуацыю, неадэкватныя. Вось з імі размаўляць увогуле не мае сэнсу, а палякі адэкватныя. З палякамі вельмі прыемна паразмаўляць, то бок яны ўсё разумеюць, дарэчы, яны з цікаўнасцю сочаць за сітуацыю ў Беларусі, альбо сачылі, то бок у іх ёсць цікаўнасць. Яны разумеюць нашу сітуацыю, таму што ў іх была свая польская салідарнасць і, ну, в прынцыпе, аналагічнай сітуацыі падзеі, як у нас былі. І таму з палякамі вельмі цікава і прыемна размаўляць, то бок яны разумеюць нашу сітуацыю, яны разумеюць нас. Можаце для эксперымента нават пасраваць па-беларуску размаўляць, то бок зразумеюць. Не все, но некаторыя зразумеюць. Таму і плюс Польша, дарэчы, максімальна я ўдзячны Польшы. Польша менавіта у 21 годзе, калі я ўцікаў ад палітычнага пераследу ў Беларусі, прыняла мяне, то бок ва Ўкраіне, напрыклад, я застацца не змог, тому што была і захоўвалася праблема, што многія беларусы ў Кіеве не маглі легалізавацца, гэта было праблематычна,
і многія просто круціліся, вярцеліся як маглі, некаторыя нават увогуле без легалізацыі жылі, таму што нерэальна было ў нейкіх момантах зрабіць легалізацыю. І Польша без праблем 100% легалізоўвала, можна было і зараз можна падацца на ахоронныя узапаўненёнцы, гэта дадатковая ахова, і 100% Польша выдае гэтую беларусам ахову. Па гэтай ахове можна лёгка легалізавацца, атрымаць картку побыта. Все выдатна. Польша максімальна прыязна ставіцца да нас, беларусаў. Таму вялікая пашана Польшы. Пане шляхцічу, як казаць скарочана народжанне пана, як, напрыклад, Велікдзень у Васкрасенне Хрыста? Не зусім разумею пытанне спадара Султана. Вітацца прынята альбо Христос воскрес, альбо як там было? Христос воскрес, сапраўды воскрес. Так. Христос воскрес, сапраўды воскрес. Яка сітуацыя в Беларусі з рэлігіяю? Більшасць беларусаў... Давайте, гэта будзе апошняе на сёння пытанне і на сёння скончым. Раство, так, ёсць слова раство ў беларускай мове, ёсць. Яка сітуацыя в Беларусі з рэлігіяю? Більшасць беларусів нерелігійны, чи є сильний вплив РПЦ? Бо ППЦ недавно перейшла на новий календар з греками, болгарами та румунами. Підтримувала автокефалію. Па-перше, ніякої БПЦ не існує, то бок Белорусской православной церкви є на падпарадкоўвацца непасрэдна і поўнасцю РПЦ расійскай, і фактычна ў Беларусі пануе РПЦ. БПЦ, забудьце, няма ў Беларусі БПЦ, ёсць толькі РПЦ. Пад выглядам БПЦ, нібыта, гэта все лухта. То бок, гэта жудасць у праваслаўных церквах і льецца прарасійская прапаганда, у тым ліку супраць беларусаў. Гэта жахліва. Што тычыцца беларусаў, на жаль, вось акурат падчас паўстання Каліноўскага і да яго уніяцкую царкву вынішчалі. І да паўстання гэтага яе забаранілі, потым вынішчалі. То бок раней да 80% беларусаў ліцвінаў былі вуніятамі. І гэта вера цалкам магла быць нашай сёння нацыянальнай. І яна магла бы нас абараняць ад уплыву знешняга. Таму яе знішчылі уніяцкую царкву. І сёння беларусы пераважна праваслаўныя. Потым вялікая колькасць ідзе каталікоў. Напэўна, збольшага все ж такі гэта беларусы атэісты, альбо, як жартоўна можна сказаць, праваслаўныя атэісты. То бок так-сяк. Нема такога, як, напрыклад, у Польшы. У Польшы тут вельмі такія людзі веруюць, вельмі такія вернікі, вельмі людзі рэлігійныя, то бок тут направда ходзяць у касцёл, посцяцца, все як мае быць. У Беларусі такога няма, то бок толькі па фану могуць схадзіць на Пасху яйкі асвяціць, і все. Гэта максімум. Таму, слабенька. Добра, панове, давайте на гэтым сканчваць. Давайте на апошку я скажу, што я для вас адкрываў. Ёсць фільм «Кастусь Каліноўскі», дарэчы, савецкі, але цікава. Давайте фрагмент праглядзім і на гэтым сёння скончым. Вось Каліноўскі. Нам не стрымаць маскалей, я адступаю, дапамагі, Стась.
Цікава, савецкі фільм, а вось прапусцілі слова маскаль. Забаўна. Дарэчы, ён фільмаваўся ў Менску замест Вільні, тому што Вільня не была ў складзе савецкай Беларусі, і Менск тады архітэктурна цалкам адпавядаў выгляду Вільні. О, таксама цікавы момант. Каго ты, браце, прыйшоў забіваць? І ён кажа, прыгналі сілком. Вельмі нагадвае сённяшнюю сітуацыю вайны Расіі супроць Украіны, калі, паглядзець інтэрв'ю з расійскімі палонамі, ніхто не ведае, навошта яны туды прыйшлі, все кажуць, што іх прыгналі, нічога не мяняецца. Вось у фільме паказана, што нічога не мяняецца. Яны все так кажуць, што тады іх прыганялі, што зараз прыганяюць. Я хацеў гэты фрагмент паказаць і на гэтым скончыць. Акурат камера разрядзілася ўжо. Вось, моя карцінка завісла. Таму я хачу усім шчыра падзякаваць за тое, што сёння былі са мной, за вашы пытанні, за вашу актыўнасць. Вы найлепшыя. Я шчыра кажу, што я вас абажаю. Таму яшчэ раз шчыра дзякую. Нагадаю, што заўтра выйдзе выпуск пра Мурав'ёва-Вешальніка на маім канале. Новы выпуск. Таму заходзьце заўтра на мой канал. І яшчэ з вамі пачуемся. Таму, што яшчэ скажу? Дабранач, жыве Беларусь, слава Украіне, нех жыве польская. Дзякуй яшчэ раз.